Вітаю спадарства ў гэтым не зусім звычайным для культуры фармаце. Проста з'явілася сонца, у паветры запахла вясной, і мне захацелася выйсці са студыі, каб завітаць у нашыя сталічныя тэатры і даведацца, што ж цікавага рыхтуюць яны для нас бліжэйшым часам. Пачаць я прапаную з аднога з найстарэйшых беларускіх тэатраў, тэатру «Лялек». Тым болей, што якраз цяпер тут адбываецца рэпетыцыя. Паспрабуем даведацца, якая. Нам пашанцавала насамрэч зазірнуць на рэпетыцыю новага спектаклю, які яшчэ не толькі не выйшаў, але пра які фактычна ніхто яшчэ не ведае. Еще короче, потому что это... І мы зараз звернемся да пастаноўшчыка пры нагодзе галоўнага рэжысёра тэатру «Лялек» спадара Алексея Ляляўскага, што гэта ёсць. Это Николаша. Ну, наверное, никто не знает, что такое Николаша. Антон Павлович Чехов написал пьесу под названием «Иванов». Поскольку главного персонажа все называют по-разному, и по отчеству, и просто Коля, и Николай, и Николя, но очень часто его называют Николашей. Вот мы и решили, что такое вот название спектакля более точно будет соответствовать тому, что зритель увидит на сцене. А чаму ввогуле Чэхаў гэта далёка не першы вас зварот да гэтага аўтара? Як вы думаеце, чым ён адгукаецца у беларусах і ўвесь час? Ну, у Чехова все-таки разные пьесы. То, что было позже написано ему, оно более социальное. А это первая поставленная пьеса его. И она больше так про людей, а не про какие-то общественные сдвиги. То есть это чистый гуманизм, это чистый психологизм, так? Во-первых, это комедия. Потому что мы взяли за основу не тот текст, который потом уже переправленный Чеховым был создан и остался в аналах истории, а первый вариант, который написал для театра Корша. И поэтому Антон Павлович написал комедию. Естественно, там немножко по-другому по сюжету это все, чем в каноническом тексте. Более ясно по характерам. Ну и поскольку подумали, что Чехов слишком такой жестокий, серьезный, очень часто появляется, решили сделать веселого. Атрымліваецца? Стараемся, только начали. Прэм'ера Николаши адбудзецца 24 красавіка, запамінайце гэтую дату. Тым часам насупраць тэатру «Лялек» адзін з самых старэйшых беларускіх дарослых тэатраў, нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. І, канешне ж, мы паспрабуем туды зазірнуць. Старэйшы прафесійны тэатр святкуе сёлета сваё стагоддзе. Ён паўстаў у 1920-м. У 44-м годзе тэатру было прысвоена званне імя Янкі Купалы. І ў гэтым самым 44-м у Томску ў эвакуацыі паўстала слынная «Паўлінка», спектакль, які ідзе дагэтуль. А да свайго стагоддзя тэатр падрыхтаваў ужо і рыхтуе яшчэ шмат сюрпрызаў, пра якія мы зараз і даведаемся, зайшоўшы праз службовы ўваход. Мы знаходзімся цяпер на тылах галоўнай сцэны купалаўскага тэатру, якая пасля рэканструкцыі сталася цудам інжынерскай думкі. Якраз цяпер тут ідуць працы па мантажы дэкарацыяў да вечаровага спектаклю. А мы перамяшчаемся далей да літаратурнага кіраўніка тэатру Вольгі Бабковай. У юбілейным годзе ўжо з'явіліся прэм'еры, выдатныя спектаклі. Гэта «Кароль Лір», гэта «Шляхціч Завальня», ці «Беларусь в фантастычных апавяданнях», і гэта першы на камернай сцэне. Скажыце, ці ўсе вашыя прэм'еры я пералічыла і чым яны хорошыя? Яны сапраўды хорошыя, асабіста мяне яны вельмі парадавалі. І наш юбілейны год сапраўды пачаўся вельмі годна. Цікава, што на вялікай сцэне адбылася пастаноўка майстра, то бок мастацкага кіраўніка, гэта «Кароль Лір», і яго вучаніцы. Крыху раней прайшоў спектакль «Шляхціц Завальня». Абодва гэтыя спектаклі нарабілі шмат шуму. І яны асабіста
для мяне сталі вельмі важнымі. Як казала Вяслава Шымборская, за горла хапае небачная рука. Вось на карале ліры яна мяне хапала дакладна. А што тычыцца вось пастаноўкі Рамана Падалякі на камерныя сцэны першай, гэта другая ягоная пастаноўка, першая прайшла з аншлагам, ці другую спаткаў гэтаксама такі слаўны лёс. Як гэта выглядае? Што гэта за спектакль? Пра слаўны лёс я пакуль не магу сказаць, таму што прайшло мала часу, але камерная сцэна і Рома Падаляка, яны вельмі впісаліся в яе, і таму мне бы вельмі хацелася бачыць і далей, што ён будзе рабіць на ёй. Гэты спектакль назвалі жанрам вербатыум. Гэта крышачку памылковая назва, але тая шчырасць і тая, скажем, дакументальнасць, якая была перапрацавана артыстамі па-свойму, яна заслугоўвае вялікай увагі, таму што яна кранае. І яшчэ, мне бы вельмі хацелася звярнуць увагу на тое, хтосьці вельмі класна сказаў, што наша будучыня вырашаецца зараз у дзіцячых пакоях. Мяне ўсе кінулі. Што тэатр рыхтуе нам далей? Вось калі ў тэатры ціха-ціха, то мы раптам чуем тупат. Гэта не проста тупат. Гэта ідуць вельмі актыўна рэпетыцыі пластычнага спектакля Сергея Землянскага, які завітаў да нас, які запрошаны быў да нас, і спектакль, прэм'еру якога ў сярэдзіне сакавіка мы вельмі чакаем. Это будзе не першы пластычны спектакль у Купалаўскім тэатры, але такі вось паўнавартасны, сучасны, і, напэўна, неверагодна прыгожа. Я проста адчуваю гэта. Я яшчэ нічога не ведаю, но гэта пра Шагала. А Шагал – это заўсёды нябёсы, гэта каханне, гэта Парыж, Віцебск. Гэта любоў. На гэты раз нашыя гасціны – гэта не тэатр, а дзіўнае месца з вялікімі амбіцыямі. Цэнтр Арт Карпарэйшн, мэта якога – гэта развіццё культурнай прасторы і ўзбагачэнне яе сусветнымі ды нацыянальнымі шэдэўрамі. І прымае нас сёння дырэктарка гэтага цэнтру, спадарня Анжэліка Крашэўская. Скажыце, калі ласка, спадарня Анжэліка, што ж вы рыхтуеце нам, напрыклад, вось в ближайшем часе? Не богат февраль месяц на наши постановки, к сожалению, не так много, потому что мы все силы и ресурсы бросили на премьеру. Собственно, премьера – важный момент, поскольку у нас есть такой проект «Ток-театр», где мы фактически конкурируем с театральными площадками, потому что у нас целый репертуар. Это фактически 9-я премьера из нашего нерепертуарного театра. И 18 числа это премьера, 19 числа достаточно, мне кажется, необычная постановка Юры Дивакова, и все, что он делает, это всегда необычно, и даже нам. Но это не белорусский текст, это песни песней, это по книге царя Соломона, поэтому те, кто хочет познакомиться с чем-то необычным, потому что все-таки это стихотворная форма, да еще так поэтично и музыкально, и очень визуально и красиво, поэтому и кто не боится быть открытым к чему-то новому, не закомплексован и имеет опыт насмотренности спектаклей не так консервативных, а достаточно современных, смелых, то 19 числа это песни. Про Арт Карпарэйшн варта яшчэ сказаць, што асноўныя іх праекты, акрамя вось гэтых тэатральных прэм'ер, пра якія толькі што распавяла нам спадарня Анжэліка, гэта міжнародны тэатральны форум «Тэ-арт», якога арганізатарам таксама з'яўляецца Арт Карпарэйшн, ды кінафестываль «Лістапад». Скажыце, а вось тэатральныя праекты ў прынцыпе вас цікавяць і публіку цікавяць настолькі, што вы плануеце іх далей развіваць? Мы когда создавались, у нас изначально мы заявили о том, что есть два направления, которые нам интересны. Это театр и кино. И поэтому все, что мы можем в этом, мы будем способствовать этому. Так что, не знаю, ничего нет невозможного. Были бы силы, желания и возможности. Самое главное. Перадусім, сілы і жаданне спадарства вас усіх запрашаем. Яшчэ раз нагадаю, ужо ў лютым прэм'ера ад Арт Карпарэйшн, гэта крыніцы святла у цэх, гэта прастора на вуліцы Кастрычніцкай у сталіцы. У
гэтым будынку раней месцілася сінагога, а потым габрэйскі тэатр. Кажуць, акустыка была настолькі добрай, што менавіта гэтую сцэну ў 20-е гады абіралі для сваіх выступаў Маяковскі, Лемешаў ды Уцёсаў. Пасля вайны будынак аддалі рускаму тэатру. Хаця сама трупа тэатра паўстала раней, яшчэ ў 27-м годзе. Спачатку ў Бабруйску, потым у Магілёве. Кіруе тэатрам Сергей Михайлович Кавальчык, які ўжо чакае нас, каб распавесці пра тэатральныя навіны, тым болей, што ў будынку трывае рамонт. Вот вы видите, что у нас полным ходом идет модернизация сценического комплекса, но я надеюсь, что этой весной минчане и гости столицы смогут зайти уже в обновленное здание театра, в обновленную сцену и посмотреть наши спектакли. И к открытию сейчас я и народная артистка Беларуси Ольга Клебанович в качестве режиссера-постановщика готовим спектакль по роману Достоевского «Братья Карамазовы». И надеемся этим названием открыть наш новый сезон на нашей сцене. Потом, конечно, большая задача стоит в том, что вы видите, что будет совершенно новая световая аппаратура. Нам надо будет приспособить все спектакли к новым сценическим условиям. И, надеюсь, уже к осени, к открытию нового сезона, мы готовим новую премьеру рок-оперы «Граф Монте-Кристо», над которой работаем. Игорь Скрипка либретто, Тимур Калиновский музыка. Вот мы сейчас тоже занимаемся предварительно этим проектом. А также, если успеем, то будет сказка Пушкина о царе Салтане к Новому году для детей. И восстановление нашего легендарного спектакля «Единственный наследник». У вас атрымліваецца працаваць і рэпетаваць вось у такіх вось умовах, якія мы цяпер бачым і чуем? Нет, мы репетируем на нашей малой сцене. У нас работы ведутся исключительно вот по сценическому комплексу. Нашему основному это модернизация. Вот вы видите, будет заменяться планшет сцены, обновляться световое оборудование, ну и штанкетное хозяйство. А я нагадаю, што мы знаходзімся ў рускім тэатры, які знаходзіцца ў стане абсалютнага ремонту, але спадзяюся, і як сцвярджае Сергей Михайлович, ужо ўвесну можна будзе сюды прыйсці, прычым адразу на прэм'еры, так што сачыце за афішамі. Наша экскурсія падыходзіць да заканчэння. Мы наведалі далёка не ўсе сталічныя тэатры, не пабывалі ў рэгіёнах. Усё гэта ў нас наперадзе. А адзінае, што хочацца сказаць напрыканцы, тэатры вельмі вас чакаюць. Яны чакаюць свайго гледача, разумнага, зычлівага і крытычнага. Хадзіце ў тэатры і шануйце творцаў. Ольга Гадзейчык, Культура, Менск.